Вітаем на YouTube канале палка Каліноўскага. Сёння ў нашым відэа пабачыце горад Пакроўск, як ён выглядае, як выглядае жыццё ў ім, і пабываем разам таксама на баявых пазіцыях. Запрашаем да прагляду. Наша поездка по городу Покровск адбываецца ў незвычайным фармаце. Яна адбываецца на ровары. Так бяспечней перасоўвацца у час, калі вельмі шмат працуе FPV-дронаў. Ну і так больш манеўреней можна перасоўвацца таксама по городу. Таму сёння такі нестандартны роварны фармат. На роварах мы больш мабільныя, можам хутка спешыцца і схавацца. І не з'яўляемся для варожых дронаў істотнай мэтай. У горад вядзе практычна адна галоўная дарога, на якой паляванне вядуць варожыя FPV-дроны. Іх парэшткамі практычна ўсыпаны ўзбоччы дарогі. Сустракаюцца падбітыя дронамі машыны. Велізарная колькасць проста следоў ад выбуху гэтых дронаў. Драты оптавалакна, на якіх таксама зараз выкарыстоўваюць варожыя дроны. Выехаўшы на гэтую трасу, мы амаль адразу заўважаем у паветры пару дронаў. Было адчуванне, што яны ляцяць быццам над нашымі галовамі. Выведшы мавік, а за ім ударны дрон тыпу крыло. Нашы? Пытаюся у пабраціма. Не, адказвае ён, гэта піцкія. Спешваецца з ровару, скідвае аўтамат і робіць некалькі адзіночных стрэлаў па дрону. На ўездзе ў Пакроўск мы становімся сведкамі працы варожай артылеріі. Некалькі снарадаў разрываюцца ў метрах 500 ад нас. Вось знак города Покровск. І власна при нас ведется артиллерийский обстрел. Едзем па светламу, таму на дарозе вельмі зрэдку на хуткасці праносяцца то цывільныя, то вайсковыя машыны. Мала хто рызыкуе ездзіць у дзень за пагрозай FPV-дронаў. Гэта уласна корпус варожага FPV-дрона, рэшта, што ад яго засталася. Вось уласна боеприпас FPV-дрона знаходзіцца прямо каля трасы. Удачная охота написано по-руску. Вось гэтыя белыя стужкі, гэта не нейкае смецце, которое тут з'явілася спонтанна. Гэта все следы прылётаў FPV-дронаў, гэта парэшткі ад батарэяў, якія знаходзяцца на FPV-дрону. І далей яшчэ там па трасе бачна, што іх яшчэ вельмі шмат. Сам горад момантамі выглядае вымершым. Па стане на 22 год насельніцтва Пакроўска складала каля 60 тысяч жыхароў. Зараз іх відавочна менш. Па адчуваннях сотні, максімум некалькі тысяч. Вельмі шмат застаецца яшчэ цывільных. Яны сканцэнтраваны вакол месцаў, дзе раздаюць гуманітарную дапамогу. Вось такія надпісы на заборах, дзе жывуць еще мирные люди або жылі. А вось там далей раздаецца гуманітарная дапамога. Жыхары горада знаходзяцца ў цяжкай сітуацыі. Тут практычна няма ніякай працы. Горад амаль знаходзіцца ў чырвонай зоне. Таму гуманітарка з'яўляецца адзіным сродкам выжывання для большасці. Пры гэтым людзям прапануюць эвакуацыю ў больш бяспечныя рэгіёны Украіны. У Пакроўску некалькі месяцаў няма ні электрычнасці, ні газу, ні водаправоднай вады. На дзіва ў горадзе працуе з дзесятак крамаў, прадуктовых і гаспадарчых. У некаторых дагэтуль можна разлічыцца банкаўскай карткай. Знайсці іх можна па характэрным тарахценню электрагенератараў. Выбар у крамах вельмі неблагі. У пэўны момант нават забываеш, што горад знаходзіцца фактычна на лініі фронту. Я чуў, што тут да нядаўняга часу працаваў нават манікюрны салон. І графік запісаў туды быў запоўнены на некалькі дзён наперад. Выглядае гэта ўжо як мёртвы горад. Тут практычна, як уже казаў, няма людзей. І таксама жыццё ў гэтым горадзе, скажем так, оно замерло, затрымалася. Ёсць укрыцця, дзе можна схавацца падчас артылерыйскага абстрэлу. Месцамі Пакроўск выглядае зусім не кранутым вайной. У мяне ўсплываюць успаміны пра горад Бахмут, які вораг мэтанакіравана руйнаваў абстрэламі і фактычна захапіў мяснымі штурмамі. З таго часу тактыка ў ворага змянілася. На лабавыя штурмы няма ўжо столькі рэсурсаў. На маю думку, рашысты намагаюцца атачыць горад і змусіць украінскіх абаронцаў пакінуць яго з-за пагрозы акружэння. Чыгуначны вакзал на Пакроўскі яшчэ цэлы, але цягнікі адсюль даўно ўжо не дыходзяць. Это частка, на жаль, мёртвай інфраструктуры горада. І, як вы чуеце, таксама на фоне працягваецца артылерыйская кананада. У параўнанні з тым жа Бахмутам складаецца ўражанне, што жыхары горада быццам персанажы з нейкай камп'ютарнай гульні, якія ствараюць пэўны фон. Яны як цені праходзяць і праязджаюць на роварах побач, ніяк не ўзаемадзейнічаюць з табой. Хочешь круассанов? Не понял. Круассан, ну, эти Булочку. пирожные, булочки. Будешь? Да я Бесплатно. Чё я всё. У адзін момант я затрымаўся, каб зняць на фоне зруйнаваных будынкаў украінскі сцяг, які лунае на мачце. Сцяг, а значыць, Пакроўск застаецца пакуль украінскім і застанецца ім. Нечакана з ніадкуль да нас з крыкамі абурэння нясецца жанчына ў гадах. Неамыслена рыхтуюся да размовы з прыхільніцай рускага свету. Нечакана жанчына плаўна пераходзіць на украінскую мову. «Вы скажыце, як рашысты прыйдуць, ці трэба схаваць прадукты?» — пытае мяне жанчына. Я шчыра не ведаю, што ёй адказаць. Жанчына як з'явілася, так і знікла. Але гэта крыху змяняе маё асабістае стаўленне да застаўшыся мясцовых жыхароў, якіх часта называюць ждунамі. Праязджаем крыху далей па цэнтры і бачым вялікі зруйнаваны шматпавярховы будынак, напалову выгаралы ад пажару. Да, то что-то серьезное прилетело. Воронка перед жылым домом, які пацярпеў ад выбуху і фактычна выгараў ад пажару. Цэнтр Пакроўска, сучасны квартал жылы, который теперь ператвораны ў цэлую суцэльную руіну. Гэта быў сучасны новы жылы квартал з крамамі і кавярнямі побач. Насамрэч, у мяне кулакі сціскаюцца ад такіх карцін. Тут я зразумеў, што маё першае ўражанне пра Пакроўск, пра амаль неразбураны цэнтр горада, было памылковым. А за той час, што прайшоў пасля маёй паездкі, Пакроўск зведаў яшчэ больш разбурэнняў. Хуйло приземлился в Покровск. Крыху далей трапляю на шырокую дарогу, якая завалена дзесяткамі спіленых ствалоў старых дрэваў. Гэта такія імправізаваныя барыкады, што павінны перагарадзіць дарогу для заходу варожых калон. Вось так падрыхтаваны ўмацаванні ў горадзе Пакроўск. Імправізаваныя так званыя зубы дракона, паваленыя дрэвы, ну і калючы дрот. І коцік стаіць на пасту, бароніць город Покровск, так что все будет Украина. У той же час пад Пакроўскам мінамётчыкі палка Каліноўскага падтрымліваюць абаронцаў горада. Заезд на пазіцыю — гэта сёння адна з найбольш небяспечных частак баявой працы. Усё праз тыя ж FPV-дроны, таму заязджаем туды па цемры. Пры гэтым на пад'ездзе да пазіцыі нельга карыстацца фарамі, каб не выкрыць сваё перамяшчэнне і саму пазіцыю. Даводзіцца ехаць літаральна на вобмацак. Заезд на пазіцыю — гэта таксама ратацыя разліку мінамёту, папаўненне правіянта і боепрыпасаў. Перагрузку трэба правесці максімальна хутка, каб не прыцягнуць увагу ворага і не раскрыць пазіцыю. Становімся ў ланцуг і з рук у рукі хутка перадаем мінамётныя міны, асабістыя рэчы ды ваду. Так, держи. Пазіцыя — гэта не толькі месца, дзе знаходзіцца сам мінамёт, але і часовае жытло для разліку мінамёта ды камандны пункт сувязі. Комфортненько. Мало места, ну, блядь, для четырех тут. Самае бяспечнае месца на вайне цяпер пад зямлёй. Чым глыбей, тым бяспечней. Напрыклад, гэта падвалы ў дамах і вясковыя паграбы. Нашы хлопцы знайшлі адзін з такіх паграбоў і самі яго абшылі ў сярэдзіне фанерай. Батя, перелесено. Скруцілі імправізаваныя ложкі, сталы, паліцы і нават невялічкі шафы са скрынак з-пад мін. Так вось выглядае пазіцыя. Вот такое подвальное памяшканне наших ваяроў. Тут Ян сидит, нешта в телефоне. Вось такія палічкі таксама. Такія памяшканні становяцца часовым домам для ваяроў. Таму быт і камфорт тут маюць важнае значэнне. Тут хлопцы дзяжураць у чаканні баявой працы, спяць, гатуюць сабе ежу і гарбату. Як толькі паступае каманда праз рацыю: «Прыміце каардынаты для працы», усе сінхронна падрываюцца з ложкаў і выбягаюць на агнявую пазіцыю. Я буду чекать, я думаю, сейчас развернется на миномет полез. Кожны у разліку выконвае сваю працу. Адзін рыхтуе міны, накручвае на іх выбухоўнікі і падносіць да мінамёта. Полез там як? Там есть. Двое іншых ваяроў наводзяць па каардынатах мінамёт. 7, 50, 30, 58. Чацвёрты, камандзір разліку, атрымлівае дзяжурнага каардынаты для стральбы і перадае карэкціроўку і папраўкі. А галоўнае, дае загад разліку. Выстрел! Шановні глядачі, полку Каліновську вся ж потрібна ваша допомога, тому ви можете підтримати нас по QR-коді, який ви бачите на екрані, а так само по посилці в описанні. Дякуємо за допомогу. Мінамётчык беларус Ян Мельнікаў з Пакроўскам знаёмы яшчэ з 14 году, калі разам з іншымі украінскімі добраахвотнікамі сарваў тут псеўдарэферэндум, які намагаліся правесці прарасійскія сепаратысты. Праз 11 гадоў ён вярнуўся сюды, каб бараніць горад ад расійскай навалы. Ты заснял? Калі вы нахіляліся, засняў, то што? Я не нахилялся, я такой, хуйня. Не по нам, сразу понял. Свист долгий. Асноўны характар дзеянняў гэта варожыя пехотныя групы па 6, па 8, па 10 чалавек. Мы прыкладаем свае намаганні для таго, каб канкрэтна зараз нашымі мінамётнымі разлікамі знішчаць гэтыя групы па меры іх выяўлення. Ваня, выстрел! Увесь час, пачынаючы з 2014 года, беларусы стаялі на самых жорсткіх кропках фронта. Са свайго боку робім усё магчымае, усе намаганні мажлівыя дзеля таго, каб стрымаць ворага, мы прыкладаем. Рон, Рон, Аж вон над нами, видишь, вон над нами. Варожыя і свае дроны, як па трасе, снуюць туды і назад. Нашым хлопцам атрымалася з аўтамата збіць некалькі дронаў праціўніка, адзін з якіх сучасны ударны дрон «Маланка». Мы бачым на першым плане гэта парэшткі ударнага расійскага дрону под назвай «Молния». Вось гэта падбіты украінскі бронетранспарцёр і падбіты ён уласна БПЛА гэтым расійскім сучасным «Молния». Часам яго лёгка бывае збіць, але часам ён можа і нанесці шкоду, як у гэтым выпадку з дадзеным падбітым бронетранспарцёрам. Карыстаючыся чарговай ратацыяй, спыняемся на дарозе з пазіцыі, каб на стэле на ўездзе ў Пакроўск усталяваць беларускі нацыянальны сцяг. Сцяг, які будзе напамінам пра ўсіх беларускіх добраахвотнікаў, якія баранілі гэты горад. У баях за яго загінула беларуская добраахвотніца Марыя Зайцева. На момант здымак мне здавалася, што сітуацыя ў Пакроўску крытычная і горад можа не выстаяць. Але прайшоў час, я бачу, як горад бароніцца, як горад стаіць. А таму барацьба працягваецца. Слава Украіне, жыве Беларусь!